Паралельна з маскоўскімі сустрэчамі ў інфармацыйнай прасторы Беларусі адбылася падзея іншага маштабу. Упершыню пасля 5 гадоў поўнай ізаляцыі перанесенага ў турме інсульту загаварыў Мікалай Статкевіч. Палітык і афіцэр войскаў СПА, які ў 2025 адмовіўся ад прымусовага вывазу ў Літву, цяпер апынуўся ўдома і мае праблемы з маўленнем. Ён апублікаваў у сваім тэлеграм-канале зварот да беларусаў. Асноўная тэза звароту – размяшчэнне расійскай ядравай зброі комплексаў «Арэшнік» на нашай тэрыторыі не мае вайсковага сэнсу. На думку палітыка, Крэмль рыхтуе схему ядравага тэрарызму – нанесці удар па Еўропе з беларускай тэрыторыі, каб адказ ад НАТО прыляцеў не па Расіі, а па Беларусі. Такім чынам, паводле Статкевіча, нашай краіне адведзеная роля смяротнага шчыта. Тэзісы Статкевіча супадаюць з высновамі амерыканскага гісторыка Юрыя Фельштынскага, які яшчэ некалькі гадоў таму пачаў гаварыць пра стварэнне ядравага алібі для Пуціна праз выкарыстанне беларускага плацдарму. Понятно было, что идея переброски ядерного оружия в Беларусь – это абсолютная провокация, в отношении Беларуси, безусловно. И единственный смысл заключается в том, чтобы нанести ядерный удар, наносить ядерный удар из Беларуси, а не с территории Российской Федерации, чтобы ответный удар был по Беларуси, а не по территории Российской Федерации. Разам з тым, Фельштынскі выказаў сумнеў у тым, ці сапраўды ядравая зброя была фізічна перавезеная ў Беларусь. Амерыканскі гісторык не выключыў, што Масква толькі стварае бачнасць гэтага працэсу. Між тым, самай моцнай часткай паслання Мікалая Статкевіча стала наступнае прызнанне. Магчыма, я пакінуты жывым і зараз на волі толькі таму, каб папярэдзіць вас, таму што папярэджаны значыць узброены. Аналітычныя высновы Статкевіча супалі з тэктанічнымі зменамі ў нашым рэгіёне. У дзень публікацыі звароту беларускага палітыка міністр замежных справаў Польшы Радослаў Сікорскі, выступаючы ў Сейме, заклікаў рыхтавацца да маштабнага канфлікту ў Еўропе ў найбліжэйшай перспектыве. Адначасова з гэтым міністр абароны Украіны Міхаіл Фёдараў заявіў, што на тэрыторыі Беларусі была цалкам знішчаная мэш-сетка навядзення расійскіх ударных дронаў. Если Россия потеряет Беларусь, то, соответственно, возможности вторгнуться в Европу у России уже не будет. А значит, Россия проиграла войну. За ўсю гісторыю беларускай незалежнасці інтэграцыя Менску і Масквы дасягнула піку, але адначасова выраслі і рызыкі для нашай краіны, якія агучваюць незалежныя эксперты і палітыкі. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Віталь, ці сапраўды вельмі важна і вельмі сур'ёзна паставіцца да папярэджанняў Міколы Статкевіча? Ну так, в сюжете было сказано, что про гэта пачал гаварыць яшчэ Юрий Фельштинскі ў 24 годзе. Просто так супала, што менавіта ў 24 годзе летом я на Свабодзе зрабіў з ім інтэрв'ю. Оно было тады вот на гэтую тэму вельмі гучнае. Там все перадрукавалі, некалькі там абмяркоўвалі. Гэта было адно з самых таких вот менавіта рэзкіх заяў вот такімі словамі. Таму, калі зараз, трошки так при сваёй павазе да Міколы ён кажа, што мяне вызвалілі, каб я пра гэта папярэдзіл, но это ж папярэджанні ўжо гучалі і з вуснаў Фельштынскага, якога, можа быць, не хочуць все ўспрымаць, і з вуснаў іншых людзей. Але в дадзеным выпадку не важна, хто сказал, важна сама эта ідэя, ці магчыма это. Сапраўды выглядае, што гэта цалкам такі дапушчальны варыянт, калі яму, калі неяк дапусціць, што ніхто не будзе яму процістаяць і нічога не будзе рабіць. Але сам жа Фельштынскі правильно сказаў, што дасюль няма пацверджання, ці ёсць расійская ядерная зброя Беларусі. Большасць лічыць, што няма. Пакуль, у всяком разе, я не пачую дакладнага пацверджання з боку амерыканскіх крыніц, амерыканскіх афіцыйных крыніцаў, амерыканскай выведкі, а такого пацверджання дасюль не было. Як, дарэчы, і незразумелая сітуацыя з тым жа Арэшнікам. Ці ёсць? Ясна, што ёсць база, дзе рыхтуецца, ёсць там, адбываюцца дзеянні, ёсць падарожнікавыя здымкі, але дасюль няма дакладнага адказа, ці ёсць гэты Арэшнік в Беларусі. В любым выпадку, у гэтых, скажем, разважаннях то вот менавіта чаму я все это прывёў, што тут цяжка разабрацца, што ёсць гульня на палітычных пачуццях з боку Масквы і Менска, а што ёсць рэальныя дзеянні. Наколькі гэтыя рэальныя дзеянні яны разумеюць іхнія наступствы і сувязі з гэтым іх не прадпрымаюць, а
наколькі яны просто заигрываюць, так сказать, з грамадскай думкай і ну просто з тым, каб што любіць Лукашенко, ведаеце, ён же ці ён, ну не сам ён, а міністр гаварыў, што нет, не ўжо там ядерный чемоданчик с собой ношу в туалет, но это ж все абсолютный блеф, над якім все посмеяліся. Як і слова Лукашэнкі, што Беларусь будзе вырашаць там, куды накіроўваць гэтыя мы з Пуціным вырашым. Мы з Пуціным, да, вот толькі няма чаго больш Пуціну рабіць. Спадар Александр, а ці вы пагадзіліся, што Расія, нават калі захоча заатакаваць Еўропу, то не будзе гэтага рабіць са сваёй тэрыторыі, а зробіць гэта з тэрыторыі Беларусі? В любом случае, эта игра вокруг ядерного оружия на территории Беларуси, она является для Европы угрожающим событием. И так это в Европе и воспринимается, независимо от того, имеются уже заряды на территории Беларуси или нет. Да, с практической точки зрения очевидно, что там Россия, если будет совершать запуски, то, я думаю, военные эксперты все ожидают, что это будет делаться с бортов подводных лодок, а не с шахт, которые так близко находятся к территории стран, которые могут быстро нанести удар, который просто эти шахты разрушит в момент пуска. Поэтому здесь военная сторона переброски ядерного оружия в Беларуси никогда, мне кажется, не обсуждалась как какая-то серьезная угроза. А вот политически, да, это, конечно, жест совершенно большой силы, поскольку с помощью этого поддерживается непрерывный конфликт с Европой. И Европа должна на это реагировать, поэтому усиливая свою безопасность, и поэтому, собственно говоря, здесь нет другого сценария. То есть наличие вот орешника на территории Беларуси – это, несомненно, основание для того, чтобы весь восточный фланг НАТО повышал свою и безопасность, и привлекал разного рода военные возможности для того, чтобы эту безопасность усилить. Віталь, вось давай яшчэ, можа быць, вернемся беспасярэдня да паездкі Александра Лукашэнкі на гэтым тыдні ў Маскву. Склалася ўражанне, што, ў прынцыпе, ніхто яго там сур'ёзна не слухаў падчас гэтага паседжання. Усе зевалі, усім было сумна. Пуцін сам ёрзаў у сваім крэсле ўвесь час. Што гэта ўсё нам кажа? Ну, я думаю, сапраўды, было некалькі такіх дэманстратыўных крокаў, ну, накіраваных на, скажем так, ну, калі завастрыць на прыніжэнне Лукашэнкі. Перш за ўсё, што незадоўга да прыезда прэс-сакратар Пуціна Пескоў выказаўся, што будзем абмяркоўваць у тым ліку, так сказаць, магчымасць далучэння Беларусі, паездкі Беларусі на трампаўскі саміт миру. С этого Рады миру, да. И калі уже зразумела было, что Беларусь не поехала, и не Лукашенко, и нават не прадстаўнік Беларусі, пасля того, як Россия зрабіла свой славуты окрик некалькі разоў, але ж Песков еще просто тыркнул носом, ну, Лукашенко при ўсіх, называется, публічным прэс-сакратар, заявіўшы, что мы гэта будем абмяркоўваць, то бок будуць абмяркоўваць дзеянні незалежнай нібыта дзяржавы Беларусі, ці можа надо далучыцца да нейкіх структураў, да якіх далучаюцца іншыя незалежныя дзяржавы, але тут без абмеркавання з Масквой гэта Беларусь не можа зрабіць сама. Так гэта выглядала фактычна з вуснаў Пескова. Другое, што, ну, як паведамляецца, Лукашенко прилетел, ведаеце, все-таки ёсць нейкія умовы, дыпламатычныя пратаколы, і так выконваюць, прилетел, значит, сустрэцца, ён прилетел вечарам, а Путин з ім не пожадал сустракацца, но, во всяком разе, так многие гэта тлумачылі, на самой справе тады прилетел бы, ну, ці раніцай, ці позна вечарам, але цэлых паўдні ён правёў там нічога не робячы, і раніцай пашоў на гэтае паседжанне, дзе была толькі сустрэча ў шырокім коле, а сустрэчы такой сам-насам так па сутнасці не адбылося. Ну, она адбылася, там 50 хвілінаў яны размаўлялі, але ніякіх падрабязнасцяў. Да, абсолютно не в тым фармаце, якім бы это хацелася б Лукашенку. Так што, ну, гэта працяг менавіта той лініі, якую выбрал Кремль, калі ён зрабіў свой окрик, што называецца афіцыйнаму Менску, што наперад бацькі в пекла не лезь по американскому треку, не зазнавайся там, не думай, что ты такі уже так можешь самастойна с Трампом рабіць все, что хочешь. Асабліва цяпер на фоне того, что Трамп прадпрымае такія актыўныя дзеянні в Иране, я нават баюся, что, ну, скажем, все то, что мы назирали, в любой момент, ну, это не абавязкова, это прогноз не 100%, это невеликая верагоднасць, але павышаецца, что гэта все можа сорваться, образно кажучы, калі раптам сорвецца нешта расійскае
расійска-амерыканскае там вот супрацоўніцтва, скажем, назовем так, перамовы, то, канешне, у Менска не застанецца свайго ўласнага трэка. Это просто Москва забароніць в такім выпадку мець нейкія сепаратныя, няхай яны самыя будуць мірныя, самыя не антырасійскія, як запэўнівае амерыканскі і беларускі бок, але калі Маскве это раптам не спадабаецца, я думаю, гэта адназначна будзе Лукашенко забаронена. Спадар Александр, чаму Москва не цэніць адзінага свайго хаўрусніка Александра Лукашенко, прыніжаючы яго вось такім чынам, як вы лічыце? Мне кажется, я полностью поддерживаю то, что сказал Виталий, потому что попытки Лукашенко как-то вести самостоятельную игру, они случались и раньше, и здесь этот американский трек, который возник благодаря инициативе, конечно, Трампа, он действительно встретил сопротивление в Москве именно в таком ключе, как Виталий сказал, на мой взгляд, так и было. И то, что сейчас сказал Песков, это лишний раз подтверждает. И, разумеется, какой-то самостоятельной возможности идти дальше по этому американскому треку у Лукашенко, конечно, нет. Но я думаю при этом, что несмотря на то, что Лукашенко накануне не встречался с Путиным, тем не менее, я думаю, все-таки обсуждение российско-украинской войны приватно между Лукашенко и Путиным, несомненно, состоялось. Поскольку всегда, после каждой встречи с Путиным, Лукашенко возвращался и давал понять, что он находится в курсе того, как развиваются события с точки зрения Кремля. Вялікі дзякуй за гэтую размову. Александр Морозов, палітолог, Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік, былі нашымі гасцямі.